Дапамажы для мяне знайсці грошы, каб я своечасова змог заплаціць за аренду. А я в свою чаргу прыму гэта як знак, што ты сапраўды атрымаеш. Отец, глядите, что я знайшла. А, ведаеш, потухла свечка, было вельмі цёмна, і я вырашыў, каб стала крыху святлей. А гэта 11 лістов і не хиляецца, звяртай увагу. Так, а в его листе было еще что-то, извините, 500 франков. 500 франков. Як же гэта бываецца? Спаліць грошы ў той час, калі трэба заплаціць за аренду. Але это не больш як самы маленькі грэх. Ва ўсялякім разе я нарабіў крыху попелу, які мне нядаўна абышоўся. Вось так. Ні грошы, ні згоды на д'е саксу. Толькі б мне знайсці каго-небудзь, хто б мог пазбавіць мяне гэтай праблемы. Леснікі ляжыць. Цікава, што тут? Адрасу няма. Але пячатка паштовага аддзялення вельмі выдатна бачыць. Лясалет. Цікава, што там? Давайте паглядзім. $750 франков. Знак! Матерь Божия из Лясалет дала мне знак! Теперь я верю, что яна сапраўды аб'явілася дзецям. Яна дала мне знак, аб якім я яе прасіў. Зараз я ўжо за аренду змогу заплаціць своечасова. Жыццё набліжалася да канца. Сілы яго сталі прыкметна слабець. Прайшоў час, калі ён злёг і больш не ўставаў. Да яго пакою ўвесь час ціснуліся пілігрымы, просячы аб благаслаўленні. Ян Віаней усіх благаслаўляў. Хоць часам прыходзілася падтрымліваць яго. Што ўсё сваё жыццё я баяўся прадстаць перад Богом як добры. Але зараз я ўжо нічога не баюся. Паміраю спакойна, давяраючы Божаму міласці. Чому плачете, я сестра? О, брат мой, як цяжка приймати
святым ангелом, помощник наш, Dios Santo, somos, et solissimo misericordia, indulge civilorum, et vita visum Dei Christi. У опошню хвилину життя в очі Яна Віанея святилися святою радостю. Переживаємо год святацтва. Час, який пропонує нам розважати над дарами, які ми отримали від Бога і за які несемо відповідальність. Життя святора пригожує, але не легке. Нельзя дойти до святости без духовной борьбы. Немагчыма, как не пришли спокусы. Але что мы робим в отношении до тых, кого дал нам Иисус Христос? Можем быть обаятельными, можем критиковать их недосконалости, а можем допомагать. Святый Отец Бенедикт XVI пропонуя, как в диецезиях, у парафиях и у законных супольностях узносить молитву у интенции святоров и новых шматликов и добрых покликов. Памятайте слово Яна Мария Віанея. Коли мы не имели сакрамента святарства, мы не имели Пана. Мы помираем для того, как жить. Життя, как показать дорогу. У этот свет приходим, как любить. Служить людям с пошаной и Богу. Шагає шмат, чого не служить несправедливость, гнев и розная спокуса. Але мы дали слово, как нести нелегкий крыж глазом Иисуса. Крыж за себе, але и за людей, за тых, что не знайшли життєвий шлях. І многие годы, шмат дней, тяжких ночей, несешь тяжар ты на своих плечах. Покинули жородных и сябров, заставили все, как подвести, але вернуться снова. Життя любовь и радость принести. Для того, как человеку дать великий скарб, душевное богатство, как у хвилину показать шлях до Бога, дорогое счастье. Не бойтесь тяжар крижа нести, бо як відомо, прошлого не вернеш. Пан Єсус допоможе принести. Коли ти справді Його повіриш, і слови ніби гімн душі, пройшовши шмат, ти по житті дорог, спиніся і у серці запиши, де є свята присутнічає